Не, Майлз, серйозно, я радий за тебе. Вернуться на землю, отримати село до твого місяця. Вже обрали, де будете жити? Ще ні, але ми відкриті до різних варіантів. А ви вже розглядали Мінськ? Гэтага горада ў нашым спісе няма. Новы Арлеан цудоўны горад. А я чула шмат добрага пра Парыж. Мінск. Джаджі падабаецца Рэал. Я ўпэўнены, вам уже далі шмат варыянтаў. Так, нават зашмат. Мінск. Што бы не абралі, я ўпэўнены, што вы разам будзеце жыць шчасліва.